Кніга Псальмаў, Псальм 51. Кіраўніку хору Псальм Давідаў. Калі прыбыў да яго прарок Натан, пасля таго, як учыніў ён грэх з Бэтсэбай. Злітуйся нада мною, Божа, паводле міласэрнасці Тваёй і паводле мноства літасцівасці Тваёй зруйнуй правіннасць маю. Яшчэ больш абмыў мяне ад правіннасці маёй і ад граху майго ачысці мяне, бо я прызнаю правіннасць маю, і грэх мой заўсёды перада мною. Перад табой адзіным зграшыў я, і тое, што ліхім ёсць перад табою, дапусціў я. Ты справядлівы ў прысудзе тваім і пераможаш на судзе тваім. Вось жа нарадзіўся я ў правіннасці, і ў граху пачала мяне маці мая. Вось жа палюбіў ты праўду ў сэрцы, і патаемна адкрыў ты мне мудрасць. Пакрапі мяне гізопам, і стану чыстым, памый мяне, і стану бялейшы за снег. Дай мне пачуць пацеху і весялосць, і ўзрадуюцца косці, якія ты паламаў. Адвярні аблічча тваё ад грахоў маіх і зруйнуй усе мае правіннасці. Сэрца чыстае ствары ва мне, Божа, і моцны дух аднаві ва ўлонні маім. Не адганяй мяне ад твайго аблічча і духа святога твайго не адбірай у мяне. Вярні мне пацеху збаўлення твайго і самым руплівым духам узмацуй мяне. Буду вучыць я збачэнцаў з тваіх дарог, і тады бязбожнікі вернуцца да цябе. Вызваль мяне ад віны пралітай крыві, Божа, Божа збаўлення майго. Хай славіць радасна язык мой справядлівасць тваю. Госпадзі, адчыні вусны мае, і вусны мае стануць апавяшчаць тваю хвалу. Але ж не пацяшае цябе ахвяра, целаспаленне, калі прынясу яго, табе не спадабаецца. Ахвяра Богу — дух спакутаваны, сэрца стурбаванага і пакорлівага. Божа, ты не адцураешся. Будь спагадлівым, Госпадзе, у сваёй добразычлівасці да Сіёна, каб збудаваліся муры Ерузаліма. Тады прымеш ты ахвяру справядлівасці, прынашэнні і целаспаленні, тады буду складаць на ахвяру табе цялят.